наших серцаў, што заснулі, сёння б'е звон, каб мы очнулись, бо час настаў, дзіця на свет прыходзіць, а разам з ім любоў да нас сыходзіць. Маленькі ў яслях ціха спіць, маленькі побач з прачыстай маці. Неба блішчыць і зямля блішчыць для гэтай маленькай любові. Маленькі ў яслях ціха спіць, маленькі побач з прачыстай маці. Неба блішчыць і зямля блішчыць для гэтай маленькай любові. Адкінем злом нельга забаўляцца, чыстай слязой нам трэба ратавацца, бо час настаў, дзіця ўвесь свет абудзіць, а разам з ім любоў да нас сыходзіць. Маленькі ў яслях збавіць свет, любоў маленькую захавайма. Неба дрыжыць і зямля дрыжыць ад гэтай маленькай любові. Маленькі ў яслях збавіць свет, любоў маленькую захавайма. Неба дрыжыць і зямля дрыжыць ад гэтай маленькай любові. Плыве калядны светлы сум, плыве ад елкі гожа убранай, ад свечкі ў храме пасвячанай. Плыве калядны светлы сум, узлёт душы абсяг празрыстасці і незвычайнае свячэнне, і да высокай Божай існасці святое грэшных У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. На пачатку і спрадвеку Слова было Богом, Ён нарадзіўся як збаўца свету. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем святую імшу, падчас якой малюся за памерлую Марыю Віткоўскую, трэцюю гадавіну ад яе смерці, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для яе. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельми великая вина.
Тому прошу найсвятейшую, завсёди Панну Марию, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, довезе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ти праз народження Твоєго одинародного Сина цудовним чином розпочав справу нашого збавлення. Умацуй, просим, нашою віру, каб з Христом, який веде нас, ми досягнули обіцяної слави. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вічные. Амен. Читання першого послання святого апостола Яна. Уміловані, така єсть воля Божия, якою ви чули від початку, каб ми любили одно одного, не так, як Каїн, який був від злога і забив свого брата. А дзеля чого забив його? Бо учинки його були благие, а брата Ягонора справедливые. И не здивляйтеся, браты, коли свет ненавидеть вас. Мы ведаем, что перешли от смерти до життя, тому что любим братов. Хто не любить, застається у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той чоловікобойця. А ведаєте, що ні один чоловікозабойця не має у себе життя вічного. По гэтым познали мы любов, що Ён аддаў за нас свое життя, і ми повинні аддать життя своє за братов. Калі хтосьці мае дастатак у свеце і бачыць брата свайго ў нястачы і закрывае перад ім сваё сэрца, то як любоў Божая можа жыць у ім? Дзеці, не будзем жа любіць словам ці моваю, але ўчынкам і праўдаю. І па гэтым пазнаем, што мы ад праўды і супакой перад ім нашыя сэрцы. Бо калі сэрца нашае асуждае нас, то Бог больше за сэрца нашае і ведае ўсё. Умілаваныя, калі сэрца нашае не асуджае нас, то мы маем адвагу перад Богом. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Ускликай Пану уся земля, ускликай Пану уся земля, ускликай Пану уся земля, з радостью служите Пану, станьте перед Яго обличчям, з радостным спевом. Ускликай Пану уся земля. Ведайте, что Пан есть Богом, Ён створив нас, і ми Ягоныя. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Ускликай Пану уся земля. Уваходьте у брамы Яго с подякой, на дядинцы Ягоныя с похвалою. Прославляйте и благословляйте Яго имя, бо Пан есть добрый, навеки милое, милосердность Яго. Ускликай Пану уся земля. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Зазяў нам святы дзень. Прыйдзіце, народы, пакланіцеся Пану, бо сёння на зямлю сышло вялікае святло. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Пан з вами. З духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус вирашив пасці ў Галілею і, знайшоўшы Філіпа, кажа яму: «Ідзі за мною». Філіп жа быў з Бетсайды, з горада Андрэя і Пятра. Філіп знайшоў Натанаэля і сказаў яму: «Мы знайшлі таго, пра каго пісалі ў законе Майсей і прарокі, Езуса, сына Юзафа з Назарэту». Але Натанаэль сказаў яму: «Ці можа быць штосьці добрае з Назарэту?» Філіп адказаў яму: «Ідзі і паглядзі». Езус, убачыўшы Натанаэля, які ішоў да яго, сказаў пра яго: «Вось сапраўдны ізраільцянін, у якім няма падману». Натанаэль сказаў яму: «Адкуль ты ведаеш мяне?» Езус сказаў яму ў адказ: «Перш чым Філіп паклікаў цябе, я бачыў цябе, калі ты быў пад смакоўніцаю». Адказаў яму Натанаэль: «Рабі, ты сын Божы, ты валадар Ізраіля». Езус сказаў яму ў адказ: «Ці ты верыш таму, што я сказаў табе, што бачыў цябе пад смакоўніцаю? Убачыш больш за гэта». І кажа яму: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, убачыце неба расчыненае і анёлаў Божых, якія ўзыходзяць і сыходзяць на Сына Чалавечага». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Паважаны браты і сёстры, сёння мы чуем у Євангелії ад Яна, дзе апавядаецца пра тое, як Езус запрасіў сваіх першых вучняў в гэтым пакліканні. І ў гэтых радках мы чуем, як Езус звяртаецца таксама да Натанаэля, кажучы яму: «Вось сапраўдны ізраільцянін, у якім няма падману». Паважаны, гэтыя словы адкрываюць нам глыбіню адносін паміж Езусам і тымі, хто жадае яго наследаваць, ісці за ім. Натанаэль спачатку сумняваецца, калі чуе, што Езус з Назарэта. Нават гаворыць: «Ці можа быць, што добрае з Назарэта?» Але Філіп, які запрасіў яго, адказвае простым і ясным чынам, кажа: «Ідзі і паглядзі». І гэты заклік «Ідзі і паглядзі» таксама заклікае нас не баяцца шукаць праўду ў жыцці, не баяцца адкрываць свае сэрцы для сустрэчы з Христом. Заўважым, што калі Натанаэль падыходзіць да Езуса, то адразу ж прызнае яго шчырасць, яго сапраўднасць. І гэтая сустрэча становіцца для Натанаэля такім пераломным, можам сказаць, момантам. Адчувае, што перад ім стаіць не проста чалавек, а сам Божы Сын. Езус адкрывае яму глыбіню яго сэрца і указвае на тое, што ён ведае яго і ведаў нават раней, да таго моманту, як ён прыйшоў. Паважаныя, гэтая гісторыя нагадвае нам, што кожны з нас пакліканы да гэтай асабістай сустрэчы з Христом. І кожнага яна свая, свой шлях да гэтай і свой момант на гэтую сустрэчу. Як Натанаэль мы можам мець якісь сумнівы і пытанні, але важна не баяцца гэтых сумніваў, а шукаць адказу на хвалюючыя нас пытанні. Езус чакае нас з адкрытым сэрцам, нават гатовы прыняць нас такімі, якія мы ёсць. І ў нашым жыцці таксама, напэўна, ёсць моманты, калі мы можам адчуваць, можа, сябе адчужанымі або сумнявацца
у сваёй веры. Але важна памятаць, што нават у самыя цяжкія моманты Бог ведае нас і клапоціцца пра кожнага з нас. Ён заклікае нас прыйсці да Яго з усімі гэтымі нашымі пытаннямі, клопатамі і праблемамі. Браты і сёстры, няхай сённяшняе Евангелие, якое пачулі, натхняе нас быць шчырымі у нашых адносінах з Богам і адзін з адным. Будзем адкрытымі для Яго запрашэння і гатовымі ісці за ім незалежна ад нашых сумніваў. Амен. Да Бога Айца Нябеснага, які выбраў нас у Хрысце, каб мы былі беззаганныя перад Яго абліччам, узнясём нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святы паўсюдны касцёл, каб ён заўсёды праслаўляў Бога і абвяшчаў людзям супакой. Цябе просім. Молімся аб справядлівым падзеле зямных дабротаў, каб усе людзі жылі ва ўмовах, якія адпавядаюць годнасці дзяцей Божых. Цябе просім. Молімся за дзяцей і моладзь, каб яны раслі і развіваліся у прамянях любові Хрыста і бліжніх. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы, за памерлую Марыю Віткоўскую у 3-ю гадавіну ад яе смерці, каб мелі поўны ўдзел у хвале збаўленых. Цябе просім. Молімся за нас тут, сабраных, каб праз узаемную любоў мы паказвалі іншым людзям Бога. Цябе просім. Боже, ласкава прымі нашыя просьбы і збаў нас праз таямніцу уцелаўлення Твайго Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Бог прыняў людское тело, весяліцца, кажа смела, для Яго мы заспявайма і на лірах заіграйма. Хвала, хвала, грамадою заспявайма, і як Богу хвалу дайма, всемогутному дитяти і Марії, Його маті. Хвала, хвала. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Прымі, ласкавы Ойча, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён, нябачнае спрадвечнае Слова, з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе. Народжаны перад вякамі, пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў, каб аднавіць усё стварэнне, а загубленае чалавецтва паклікаць да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословен
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Богородзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету,
змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Люли мой Иисусе, милый сыночек, спи, моя кветочка, мой голубочек, спи, Иисус, дитятка, мамленький люли, согретый ласкою святой матули. Спи, Иисус, дитятка, маленький люли, согретый ласкою святой матули. Люляй же, матонька Божа Сына, и Он же надея нам, грешным одинам. Спи, Иисус, дитятка, маленький люли, согретый ласкою святой матули. Молимся, просим Тебе, всемогутний Боже, дай, каб моц прийнятого сакраменту завсёды підтримувала нас на шляху до неба, праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую за супольную молитву. Припоминаем, что завтра урочистость объявления Пана, святой имши в нашем костеле у 8, у 10 и у 18 годин. Примите с верой Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословит вас Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу, хто до ясля Бетлеємських до дитятка поспешить, Сыну Бога поклониться, что сышел меж нами жить. Той, хто Богом был спредвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Той, хто Богом был спредвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Ангел Панський звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия,
молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга панская, нехай мне станется поводле Твоего Сына.